Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш новы дзень эфіраў Еўрарадыё са студыі ў Варшаве. Гаворым пра падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І сёння у нас адмысловы госць, дарадца Светланы Ціхановскай па міжнародных пытаннях Франак Вячорка. Добрый день, Франак. Добрый день. Ну что ж, раз дарацца па міжнародных пытаннях, то найперш з міжнароднай повесткі і пачнем. Апошнімі днямі Светлана Ціхановская здзейсніла вельмі шмат візітаў і сустрэч. Хаця, ў прынцыпе, цягам усяго гэтага 2021 года, ну, здавалася, там, калі і былі нейкія паўзы, то зусім невялічкія ў яе візітах. Тым не менш, вось гэты апошні тэрмін вось гэтых насычаных візітаў. Асабіста ты, як ацэньваеш? Ну, так вот, калі ўсё ж таки троху абстрагіравацца і проста як аналітык. Ну, мы выціснули максимум з того, что у нас было. Ясно, что увага Беларусі да Беларусі она не вечная. У свеце шмат іншых пытанняў. Гэта і ковід, новая хваля, з'явіўся омікрон, з'явіліся зноў нейкія канфлікты паміж Арменіяй і Азербайджанам. І наша задача была як бы вяртаць Беларусь у парадак дня, у дыскусіі, у размовы не толькі еўрачыноўнікаў, але і за мяжой. Што нам удалося за апошнія паўгода, то мы выйшлі па-за межы еўразвязу. Нам удалось навязать контакты с Латинской Америкой, с Колумбией недавно, Австралия, Новая Зеландия включилась, рыхтуют так само пакет дапамоги для Беларуси. Вышли за традыцыйную географию. Ці ёсць там конкретные вынікі, якімі там можна было б суперганарыцца? Ёсць, может быть, это не тое, не максимум, які б нам хацелася, але мы бачым, что Беларусь і на самміце ўсходняга партнёрства. Сёння на дыскусіі Еўрапейскай рады яна стаіць пунктам 1 ці пунктам 2. І тут, вядома, і наша заслуга, але таксама і заслуга Лукашэнкі, які не даваў свету пра сябе забыць. Франак, дарэчы, цікавы момант пра выхад за традыцыйныя межы вось гэтым на міжнароднай арэне. На вас самі выходзілі прадстаўнікі гэтых, ну, скажем, незвычных, нетрадыцыйных краінаў, ці гэта вынік працы офіса, ну, тая ж самая Аўстралія, Новая Зеландыя, там іншыя краіны? Ну, само по сабе нічога не робіцца. Заўжды стаіць за гэтым праца, гэта лісты, перапіска, асабістыя нейкія адносіны. Гэта рассылка, напрыклад, якую мы кожны тыдзень робім, апавядаючы пра сітуацыю ў Беларусі, пра нашу барацьбу замежным дыпламатам. Канкрэтна мы зрабілі упор на новых сяброў Рады бяспекі, на тых, якія зараз у Радзе бяспекі АН, і тыя, якія ўступаюць у сілу 1 студзеня. Ну, пачынаюць, напрыклад, Эстонію заменяе Албанія, Гана пачынае сваю працу. Але, напрыклад, Лацінскую Амерыку мы даўно спрабуем разварушыць, таму што ў Лацінскай Амерыкі шмат галасоў і ў Радзе па правах чалавека, і на Генасамблеі АН, і ў іншых міжнародных структурах. У Лацінскай Амерыцы вельмі цяжка, таму што для іх Беларусь нешта далёкае, невядомае. Там, акрамя Венесуэлы, Кубы, меншай ступені, ну і Бразіліі, не так шмат інтарэсаў і тэмаў, якія іх звязваюць з Беларусю. Мы павінны пра гэта нагадваць, тлумачыць, чаму гэта важна, удзельнічаць у нейкіх дыскусіях, сустрэчах, не абавязкова на ўзроўні Светланы Ціхановскай, гэта могуць быць нейкія экспертныя нарады. Ну і Японія, Паўднёвая Карэя у нас зараз з'явілася контакты добрыя, Ізраіль, мы зрабілі за апошнія некалькі месяцаў ажно некалькі такіх акцыяў. Памятаеце, у Вільні ушанавалі на ноч расстраляных паэтаў, таксама з ізраільскім паслом у Вільні. Гэта ўсё такая публічная дыпламатыя, якая ператвараецца, ці мы спадзяемся, ператворыцца ў канкрэтнае палітычнае дзеянне. Чым першым пойдзем вот далей, я просто адразу по ходу каментар з нашага Ютуба. Франак, ну не дзіва, я думаю, что ты як чалавек рацыянальны ведаеш, што ёсць і крытыка, ёсць і недобразычліўцы і гэтак далей. Тым не менш, вот тое, пра што гаворыцца зараз даволі шмат, нават сярод прыхільнікаў, можа быць, Светланы Ціхановскай. Конкретны каментар. Выціснулі максімум, так, але прайшло 1,5 гады, а сітуацыя не тое, што не палепшылася, але толькі ўсё стала горш. Як вы ставіцеся да такіх крытычных заўваг і
ці магчыма ўвогуле было б такімі вось замежнымі візітамі, сустрэчамі, дамоўленасцямі нейкім чынам паўплываць на ўнутрабеларускую сітуацыю? Усё ўплывае на ўсё. Ёсць вельмі шмат фактараў, якія ўплываюць на сітуацыю Беларусі, і на маральны стан на тых, хто ў турмах, і на дзеянні рэжыму. Тое, што важна, мы бачым, што няма аднароднасці больш у рэжыме Лукашэнкі. Так, няма яшчэ масавых публічных пераходаў, калі міністры кажуць, я іду супраць цара і аб'яўляю яму вайну, кідаю пальчатку, такога пакуль няма. Але яно паціху заспявае. Мы бачым вось гэтыя ўсе злівы пра тое, калі сярэдняе начальства міліцыі абмяркоўвае вышэйшае начальства не вельмі добразычліва. Байпол інфармуе пра планаваныя чысткі ў апараце МУС. Мы ведаем, што бізнесоўцы, якія раней яшчэ былі лаяльныя да Лукашэнкі, у тым ліку тыя, якія і пад санкцыі трапілі, пераводзяць свае актывы і людскія, і фінансавыя за мяжу, паціху выводзячы сябе з-пад удару. Мы бачым, што нават тыя саюзнікі, здавалася, саюзнікі Лукашэнкі эканамічныя, Кітай, замарожваюць сваю працу, у тым ліку праз рэпрэсію Беларусі і праз нашыя просьбы не супрацоўнічаць з рэжымам. Гэта таксама вынік дзейнасці. Тое, што беларускія медыі больш за 240 НДА былі закрытыя, па іншых лічбах 270, частка з іх узнавіла сваю працу ў такім гібрыдным фармаце. Гэта таксама вялікая праца. Я не кажу, што ўсё это праца офіса. Праца офіса, хутчэй, гэта быць такім адвакатаваць за беларускі інтарэс, за беларускую тэму, гэта здабываць міжнародную салідарнасць і падтрымку, не дапускаць прызнання Лукашэнкі, ціснуць яму на мозг, трымаць рэжым у стрэсе, прымушаць яго рабіць памылкі. Вы бачыце, і гэта атрымліваецца. Мы з вами ж раней размаўлялі, Зміцер, пра гэта, што Лукашенко сам робіць памылкі, а мы яму дапамагаем гэтыя памылкі рабіць. Тое, што ён зрабіў з мігрантамі, з самалётам Ryanair, з Цімановскай, тое, што ён робіць абсалютна вар'яцкія заявы пра ядзерную зброю, вайну, якую ён прадае налева-направа зараз. Гэта таксама вынік стрэсу, у якім трымаем яго мы з вами, все беларусы, і у якім трымае яго міжнародная супольнасць. Франак, кажучы пра міжнародную працу, хацелася б закрануць одно пытанне. Ось у нас у эфіры, адказваючы на маё пытанне наконт ўзаемадзеянняў з Украінай і яе стаўленне да, скажем там, адказу на пытанне, чый Крым, яна канкрэтна сказала: Крым украінскі, які часова знаходзіцца пад Расіяй. Ну, от, фактычна, яна выказала тое, што даўно украінскі бок ад яе чакаў. Я спытаўся у свайго сябра, вядомага украінскага палітолага Евгена Магда, ці пачуюць гэтыя словы Ціхановскай у Кіеве, у адміністрацыі Зеленскага. На што ён мне так сказаў: не пачуюць, ім вушы бітумам заліло. Так вось, Украіна, наколькі ўсё ж такі правальны гэты накірунак, ці не правальны? Украіна вельмі дапамагае і беларусам, і Беларусі на міжнароднай арэне заўжды выступае ў нашу падтрымку, але яны сапраўды залежныя ад паставак з Беларусі. У вялікай ступені гэта не толькі бітум, гэта цэлая лінейка тавараў. Памятайце, што Украіна тут другі гандлёвы партнёр пасля Расіі, і менавіта ад яе пазіцыі будзе залежыць у вялікай ступені лёс Лукашэнкі. Мы зараз просім і Еўразвяз, і Злучаныя Штаты Амерыкі дапамагчы Украіне дыверсіфікаваць пастаўкі з Беларусі, каб часова іх прыпыніць, замяніць нейкімі іншымі таварамі, каб Украіна далучылася ў тым ліку да гандлёвых абмежаванняў з Лукашэнкам, пакуль не будзе вырашана пытанне з вызваленнем палітвязняў і новымі свабоднымі выбарамі. І мы ведаем, што ў гэтым кірунку працуе. Украіна дапамагае з вызваленнем, напрыклад, альбо з невыдачай беларусаў Лукашэнку. Лукашенко ваўсю злоўжывае Інтэрполам, міжнароднымі пагадненнямі. Мы спрабуем гэтаму замінаць, і Украіна з намі камунікуе. Мы пастаянна знаходзімся на сувязі і з МЗС украінскім, і з Вярхоўнай Радай, беларуская дыяспара, шмат дыяспарных груп у Кіеве, якія робяць вялізную работу. Недаўна былі міжкамітэцкія слуханні па Беларусі. Што яны не могуць пакуль рабіць? Яны не могуць публічна, напрыклад, сустрэцца з Ціхановскай.
што яны не могуць зрабіць гэта публічна, напрыклад, выступіць у падтрымку нашага дэмакратычнага руху. Чаму? Таму што яны баяцца, гэта дасць Лукашэнку аргумент, падставы альбо перакрыць і тым самым паставіць Украіну ў нявыгаднае становішча праз перакрыццё паставак, альбо яны могуць нейкія ступені паспрыяць Расіі у яе ваеннай аперацыі супраць Украіны. Франак, ці мае офіс Святланы Ціханаўскай нейкі ўплыў на санкцыйную палітыку захаду? Я маю на ўвазе, можа быць, ўсё ж таки сумесна, супольна распрацоўваюцца, ці парады даюць прадстаўнікі офіса наконт спісаў, наконт таго, як яны павінны працаваць? Трэба разумець, як гэта працуе. Мы працуем на ўзроўні стратэгічным. Вось многія кажуць, офіс там і санкцыйныя спісы складае, і мільёны размяркоўвае. Так не ёсць. Мы стратэгічна вызначаем. Кажам, што беларусам трэба такая дапамога. Беларускім медыям трэба тэрмінова сродкі на рэлякацыю, на стварэнне студыяў, на тое, каб дагруквацца да тых, хто застаўся ў краіне. І мы можам на ўзроўні вышэйшым прабіваць гэтую тэму, каб беларускія медыа атрымлівалі неабходную падтрымку. І тое самае з санкцыямі. Мы не можам паўплываць на тое, хто трапіць у санкцыйныя спісы, таму што там займаюцца юрыдычныя службы Еўразвязу альбо Міністэрства фінансаў ЗША, але мы можам сказаць, што зараз важна перакрыць Лукашэнку крыніцы даходаў, якія дазваляюць яму працягваць рэпрэсіі. І як мы бачым, асноўныя крыніцы яго даходаў тут і тут. Мы можам сказаць, акрамя перакрыцця вось гэтых лазеек, важна яшчэ ідэнтыфікаваць, дзе ён хавае свае грошы. Ён і свае памагаты. Таму мы пачынаем зараз працаваць па тэме эміратаў. Па нашай інфармацыі, менавіта ў эміратах вялікая частка прыбыткаў ад гандлю зброяй, якая належыць Лукашэнку і ягоным памагатым. І вось у гэтым кірунку мы можам працаваць. Але ў кірунку тактычнай рэалізацыі гэтым займаюцца альбо іншыя дзяржавы-саюзнікі, альбо адмысловыя арганізацыі, альбо юрыдычныя службы. Мы з імі таксама можам камунікаваць, і наш уплыў абмежаваны. Нават за ААН. Бачыце, мы самі лябіявалі пра запуск аанаўскага механізму па збору доказаў злачынства Лукашэнкі. Створаная экспертная група, яна робіць фантастычную работу, але як толькі мы папрасілі пра сустрэчу з гэтай групай, яны кажуць, не, мы не можам сустракацца, таму што вы палітычны заангажаваны суб'ект, мы самі правядзем аб'ектыўнае расследаванне, самі будзем праводзіць гэты збор доказаў і не хочам быць звязаныя з вами. Таму мы запускаем розныя рэчы, але ўплываць потым не можам. Ёсць такая рэч, якая называецца firewall. І вось гэта firewall паміж палітычным суб'ектам і канкрэтна тымі, хто гэтую палітыку рэалізоўвае, ён існуе. Ось просто да чаго я пытаўся. Учора праходзіў саміт усходняга партнёрства, Святлана Ціханаўская удзельнічала, потым вось у тэлеграме Святлана Ціханаўская была вялікая такая справаздача, з кімі нас сустрэлася, з фотамі прыгожыя, мы давалі ў сябе гэта ўсё. І прыйшоў адзін такі каментар. Я б не сказаў, што ён нейкі там злосны ці тролеўскі, а такі каментар. Гэта ўсё добра, але б лепш бы яны дамагліся таго, каб санкцыі не былі дзіравымі. Ці ёсць просто сапраўды такая магчымасць, каб санкцыі не былі дзіравымі? Учора у мяне в эфіры быў Ярослаў Романчук, які вельмі шмат казаў пра тое, як карыстаецца рэжым і зарабляе вялізныя грошы як на санкцыях, так і на контрсанкцыях сваіх жа. Так, рэжым зарабляе, Ярослаў Романчук найлепш пра гэта распавядзе. Мы сутыкнуліся з тым, што санкцыі Еўразвязу і ЗША, нягледзячы на тое, што яны ўведзены адначасова, яны разыходзяцца, яны па-рознаму працуюць. Напрыклад, амерыканскія санкцыі абмяжоўваюць кампаніі заключаць здзелкі ў далярах, што зрабіў Беларусь Калі і БКК, яны перавялі свае кантракты ў еўра. Мы бачым, што вялікая частка прадуктаў Беларусь Калі не падпадае пад санкцыі Еўразвязу, не трапляе менавіта ў тыя спісы, трапляе ў тыя спісы выключэнняў. І для еўрапейскіх чыноўнікаў яны то санкцыі наклалі, яны ўпэўненыя, што ўсё, мы перакрылі тут яму Лукашэнку кісларод. А насамрэч Лукашенко проста выйграў ад гэта, тому што пакуль гэтыя санкцыі накладаліся, цэны на калій узраслі, і ў выніку Лукашенко атрымаў яшчэ болей грошай, чым ён мог атрымаць да гэтага. Ясна, што так працуе, і таму мы пастаянна кажам, што паўмеры яны шкодзяць.
калі вы хочаце дапамагчы, рабіце гэта паўнацэнна. Яны кажуць так, але мы хочам паступовае ўзмацненне санкцыяў. Паступовае гэта добра, але мы не можам яго адцягваць на гады. Беларусы не гатовыя чакаць гады. Таксама ёсць аргумент, што гэта шкодзіць простым беларусам. Але мы з вами ведаем, што на Беларусь-Калі, на іншых прадпрыемствах даплачвалі прэміяльныя цягам працяглага часу, абы рабочыя не пратэставалі. Таму баяцца, што накладзеныя санкцыі на некалькі сектараў беларускай эканомікі, кантраляваных дзяржавай, яно адразу выкіне людзей на вуліцу ні ў якім разе. Лукашенко якраз таки боится гэтых людзей больш за ўсё, больш чым санкцыяў. Ну і вось гэтыя ўсе рэчы трэба тлумачыць. Але мы на гэтым тыдні, сёння будзе сустрэча з нарвежскай міністркай, мы будзем гаварыць пра Яру, будзе званок з Ярай, дзе Святлана Ціхановская плануе папярэдзіць Яру пра рызыкі і пра шкоду, якую яна наносіць сваімі дзеяннямі, абыходзячы санкцыі. Гэта Яра зараз саўдзельнік у абыходзе санкцыяў. Это будзе заўтра гэты званок з гендырэктарам Яры. І вы думаеце, што атрымаецца дамагчыся нейкай змены палітыкі Яры? Таму што я памятаю, была ж ужо сустрэча Святланы Ціхановскай з кіраўніцтвам Яры, і тады яны абяцалі, што зменяць свае, дакладней адмовяцца ад адносінаў з Беларусь-Каліем, але не. Таму што ідзе размова пра мільярды даляраў. Пра мільярды даляраў для гэтай кампаніі. Яны кажуць, юрыдычна мы чыстыя. Юрыдычна вот мы ўсё робім легальна, нічого не абыходзім. Але для іх выгадна працаваць з Беларусь-Каліем. І бачыце, на жаль, і ў бізнесе, і для многіх дзяржаваў інтарэсы, прыбытак стаяць вышэй за каштоўнасці. Для нас з вами, беларусаў, зараз каштоўнасці самае важнае. Вызваленне людзей з турмаў гэта прыярытэт. Выбары гэта наша фінальная мэта. Але свет вакол, ён рухаецца паралельна з намі. Так? Там сваё жыццё, там свае інтарэсы. Людзі зарабляюць. Яны бачаць, многія бачаць, што яны могуць скарыстацца слабасцю Беларусі, крызісам у Беларусі у сваіх інтарэсах, зарабіць на гэтым. Мы бачым, як Лукашенко распрадае беларускія рэсурсы. І ён жа распрадае не свой рэсурс, а распрадае рэсурсы, які належаць Беларусі. У дадзеным выпадку Калі. Драўніну, якую зараз масава выводзяць, напрыклад, у тую самую Польшчу, у Нямецчыну. І наша задача, акрамя таго, што мы просто расказваем пра сітуацыю ў Беларусі, гэта лябіяваць, дамаўляцца, тлумачыць. У выпадку з Украінай я вам ужо расказваю, трэба рабіць так, каб даць украінцам магчымасць дыверсіфікаваць гэтыя пастаўкі. У выпадку з Аўстрыяй, учора была сустрэча з прэм'ер-міністрам, канцлерам Аўстрыі, мы гаварылі пра тое, што наша задача не спыніць працу аўстрыйскіх бізнесаў у Беларусі, наадварот. Наша задача, каб яны не ўдзельнічалі у фінансаванні рэпрэсіўнага апарату, і гэтага не адбываецца. Той самы Райфайзен прыпыніў вырашэнне праекту з дзяржавай. А па-другое, мы хочам, каб Аўстрыя прапанавала наадварот нейкія новыя інвестыцыйныя пляны для новай Беларусі пасля Лукашэнкі. І канцлер, новы канцлер Негаммер, ён вельмі зацікавіўся гэтай тэмай, і, можа быць, у бліжэйшыя некалькі месяцаў мы рэалізуем нейкі такі праект, калі аўстрыйскія бізнесы раскажуць, як яны гатовы падтрымліваць Беларусь у выпадку дэмакратычных пераменаў. Два пытанні ад нашых гледачоў, якія ў прынцыпе дапаўняюць адзін. Першае, як не дапусціць таго, каб Путін не даў ізноўку грошай беларускаму рэжыму. Сёння размова ішла пра 3,5 мільярды. І як працяг ад Капашуна. Франак, вам не падаецца, што трэба дамагацца санкцый супраць РФ, якая падтрымлівае рэжым, таму што санкцыі супраць РБ б'юць па ўсіх, але рэжым свае страты кампенсуе у РФ, а нам гэта зрабіць няма дзе. У прынцыпе, калі браць пра еўразвяз ЗША, то у іх свая гісторыя адносінаў з РФ, яны накладаюць санкцыі на РФ, але у РФ нашмат болей магчымасцяў тыя санкцыі абыходзіць і увогуле ставіць на самазабеспячэнне. У Беларусі такіх магчымасцяў нашмат менш і няма. Беларусі неабходна камунікаваць, гандляваць і з захадам, і з усходам, і карыстацца сваё геаграфічнае становішча. Таму, калі мы кажам пра санкцыі, мы заўжды у размовах з заходнікамі акцэнтуем увагу на тое, што раздзяляйце гэтыя дзве рэчы. Не можа быць аднолькавы падыход у дачыненні да Беларусі і да Расіі.
потому что розныя сітуацыі і по-рознаму гэта можа спрацаваць. Калі казаць пра Расею, як дамагчыся, каб Расія не фінансавала, Расія вельмі баіцца перамен на Беларусі. Кремль вельмі баіцца, што пасля дэмакратычных выбараў, пасля сыходу Лукашэнкі, Беларусь паўторыць шлях Украіны. Што Беларусь пачне далучацца да міжнародных структураў, такіх як Еўразвяз, НАТО і так далей. Ёсць такі страх, таму што яны глядзяць праз прызму Украіны. І пры гэтым у Расіі няма больш прарасійскага чалавека ў Беларусі, чым Лукашенко. Яны яго могуць не любіць, ненавідзець, не давяраць. Ніхто так не падманваў Расію, як Лукашенко ў гісторыі. Гэта словы Барыса Немцова. І так яно і ёсць. Але яны вымушаныя з ім лічыцца, таму што ён для іх такое меншае зло, менш рызыкоўны. Лепш яны будуць пераплачваць за яго, чым рызыкаваць тым, што Беларусь адыдзе назаўжды. Але яны ўпускаюць важны момант, важны фактор. Гэта беларускі народ. Беларускі народ такі гледзіць на тое, як суседзі сябе паводзяць, ці падтрымліваюць, ці не. І чым даўжэй, кожны дзень, кожны тыдзень, кожны месяц падтрымкі Лукашэнкі, ён паніжае прарасійскія настроі ў Беларусі. І калі яшчэ там год-два назад это было больш-менш пазітыўнае стаўленне, Расію бачылі канструктыўнай, то то, што адбываецца цяпер, вось гэта непрыкрытая падтрымка тэрарыста, дэспата пры ўладзе, яна аддаляе Беларусь ад Расіі і, магчыма, нават назаўжды. Ну, не сакрэт, відавочна, што беларускі рэжым праз Макея спрабуе распачаць такія таемныя, такія непублічныя перамовы з Захадам. Ну, на відавоку гэтыя спробы такія не атрымліваюцца. Тым не менш, невядома насамрэч, што там дзесьці ў глыбіні гэтай палітыкі сусветнай адбываецца, і магчыма, штосьці ўжо пачалося. Тым больш, што пэўныя эксперты беларускія кажуць пра неабходнасць распачатку гэтага дыялогу, найперш з мэтай вызвалення палітвязняў, спынення рэпрэсій і гэтак далей. Вось днямі ў мяне у эфіры быў польскі палітычны аналітык Міхал Патоцкі, які таксама не выключыў, што ў бліжэйшыя праз паўгады такія перамовы пачнуцца. Як у офісе і вось вы асабіста ставіцеся да гэтага, і ці назіраеце сапраўды вось гэтыя, можа быць, такія глыбінныя нейкія спробы плыні пачатку такіх перамоваў? Ну, зараз у Еўразвязе ёсць кансэнсус. У тым ліку, дзякуючы сустрэчам, дзякуючы візітам, што дыялог, калі мы кажам дыялог, маецца на ўвазе дыялог паміж беларускім грамадствам і прадстаўнікамі рэжыму, а не паміж захадамі рэжыму. Паміж захадамі рэжымам нічога не можа быць, таму што рэжым нелегітымны. Гэта група людзей, якая захапіла ўладу. Але, напрыклад, Макей, што ён робіць? Ён гуляе ў незалежнага чалавека. Ён прыязджае, сустракаецца з замежнымі міністрамі на канферэнцыі АБСЕ у Нью-Йорку і кажа: я незалежны, я разумею, што Лукашенко ён зусім не разумее, неадэкватна сябе паводзіць, але калі вы не хочаце з Лукашенко камунікаваць, камунікуйце са мной. І ён гэта рабіў раней, у прынцыпе, тут Амерыку не адкрываю, але ён робіць цяпер гэта вельмі актыўна. Многія еўрапейскія палітыкі сапраўды вядуцца на тое, што, можа быць, Макей гэта і ёсць той прадстаўнік номенклатуры, які расколе эліты і павядзе Беларусь да дэмакратыі. І мне пытанне, ці гэтая наіўнасць пераможа ў галовах еўрапейскіх чыноўнікаў? Я думаю, што не. Я думаю, што за ўсе гэтыя гады Макей паказаў, што ён ніякі не самастойны. Але вось гэтыя гульні, яны адбываюцца. І, на жаль, еўрапейцы часта трапляюць у гэтую пастку. Яны, калі пачынае крыважэрны тыран казаць мяккай мовай, спрабуючы там задобрыць, спадабацца, гэта выклікае такое жаданне, можа, і сапраўды не такі кепскі гэты звер. Так вось мы тлумачым: не верце таму, што звонку, глядзіце тое, што ўнутры. Пакуль столькі людзей мучаюцца ў турмах, пакуль не праведзена ніякіх рэформаў, пакуль ніводзін не панес пакаранне за катаванне, не трэба купляцца на гэтыя ўсе улоўкі. Яны вас падмануць. І пакуль што гэтае разуменне ёсць. І чым даўжэй мы будзем захоўваць адзінства, працаваць на міжнароднай арэне, гаварыць адным голасам, тым менш шансаў рэжыму будзе гэтую карту разыграць.
Два каментары яшчэ, якія тут дапаўнялі аднога. Зараз я просто другі не магу не зайсці. Знайшоў, да. Пытаннічка. Вот халера, трэба было мне ў свой час все ж таки аўтарскае права, бренд свой зрабіць з гэтага слова, але цяпер ужо позна. Ну ладно. Чаму дагэтуль няма адзінага штабу офіса, нейкай структуры пад адзінай назвай с адзіным планам ды стратэгіяй? І другое пытанне, адразу як працяг Олег Ник такі задае: Франак, когда произойдет трансформация офиса Тихановской в более широкое движение? У нас ёсць каардынацыя з усімі палітычнымі сіламі і грамадскімі арганізацыямі. Я могу распавесці, как працуе. Ёсць каардынацыйная рада, у якую там уваходзіць зараз некалькі десяткаў чалавек, палова з іх у Беларусі, палова за мяжой. Ёсць НАУ Паўла Латушкі, ёсць група Бабарыкі, ёсць група Валерыя Цапкала, ёсць традыцыйныя палітычныя партыі, якія зараз частка ў Беларусі, частка ў выгнанні, але яны так заціхарыліся. Ёсць прафсаюзы, ёсць рабочы рух, ёсць байпол і ягоны план перамога. Ёсць сетка саміздату новыя медыі, якія таксама камунікуюць, з якімі мы таксама камунікуем пастаянна. І ёсць шэраг ініцыятываў. Гэта прадстаўнікі традыцыйных НДАшак, якія існавалі да 2020 года. А ёсць і новыя, гэтыя фонды салідарнасці. І у нас кожны месяц адбываюцца сустрэчы, кожны тыдзень адбываюцца званкі. На мінулым тыдні мы сустракаліся з усімі, і каардынацыйнай рады, і з Латушкам, і з бабарыканцамі, і заўтра зноў сустракаемся. Нон-стоп ідуць кансультацыі, супольныя паездкі. Мы паехалі вялікай аб'яднанай дэлегацыяй у Бруссель. Няма знакаў на раскол, няма такой праблемы, як адсутнасць адзінства. Калі мы зараз усіх загонім у адзін пакой, у адзін офіс і пад адну назву, это не павялічыць эфектыўнасць. Наша, в прынцыпе, вот это пратэсны рух, які арганізаваўся ў 2020 годзе, ён быў моцны тым, што ён працаваў гарызантальна, групы былі скаардынаваныя ўсе паміж сабой, кожны рабіў свой аб'ём працы, існавала пэўная іерархія, але яна не была там стрикты вертыкальная. І гэта працуе цяпер. Так, мы гаварылі пра стварэнне агульнага адзінага руху, але найперш гэты рух патрэбны не ў офісах у Вільні, Варшаве і Кіеве. Не там праблема. Такі рух патрэбны ўнутры Беларусі. І калі мы пабачым, што з'яўляецца гэты момант аб'яднаць людзей у Беларусі, і калі з'явіцца хоць трошачкі больш свабоды, таму што зараз жа забіраюць не на 15 сутак, а на 15 гадоў, мы ўжо бачым, тады мы вось гэтае пытанне руху зноў падымем. Руху тыпу польскай салідарнасці, каб працаваць пад нейкай адзінай там кампаніяй пад адзіным брэндам. Просто тэхнічна зараз рэалізаваць вось гэтае падпольны рух складана. Вы бачыце, што супраціў адбываецца. Супраціў была такая спроба, і яны і супраціў робяць вялізную працу па такім тэрарызаванні улады лукашэнкаўскіх памагатых знутры. Але зрабіць гэта агульнанацыянальнага маштабу зараз тэхнічна вельмі складана і для людзей надта рызыкоўна. Франак, і ўсё ж таки вось вярнуся да гэтага пытання наконт перамоваў з рэжымам з мэтай вызвалення палітвязняў найперш. Пасля прысуду агучанага Сергею Тихановскаму 18 гадоў, просто жахлівы тэрмін. Можа быць, палітыка там ці погляд на гэтае пытанне у офіса змяніўся, што найперш трэба вызваліць людзей, а потым ужо зняць часова гэтае пытанне патрабавання правядзення свабодных выбараў, каб найперш выканаць два другіх пункта: вызвалення палітвязняў і спынення рэпрэсій. Адно не замінае іншаму. Вызваленне палітвязняў — гэта першы этап, это падрыхтоўка, это той момант, які мы не абмінем. Лукашенко сам уже загаварыў пра новыя свабодныя выбары. Ён кажа, што я думаю пра гэта, разважаю пра гэта, правда, але ён баіцца, што будзе такая раскручванне гаек, вызваленне Тихановскага ці Бабарыкі, яно просто змяце, як завіруха всю гэту лукашэнкаўскую вертыкаль улады, якую ён з горам пополам адбудаваў пасля 2020 года. І таму ставіць пытанне можна паэтапна, што вызваленне палітвязняў, пакаранне вінаватых,
правядзення свабодных выбараў, можна дзяліць гэта на этапы, але нельга адмовіцца ад аднаго этапа на карысць нейкага іншага, тому што тады крызіс не будзе вырашаны цалкам. Не патрэбныя паўвырашэнні і паўмеры. Калі мы толькі даб'емся вызвалення палітвязню, іх вызваляць, мы скажем, ну добра, давайте не будем праводзіць свабодныя выбары, а працягнем жыць пад Лукашэнкам, это не будзе выхад сітуацыі. І тут трэба праявіць рашучасць, настойлівасць, цярплівасць. Все равно давядзецца дамаўляцца, калі зойдзе гаворка пра свабодныя выбары, тому што вакол Лукашэнкі шмат людзей са сваімі інтарэсамі, якія захочуць гэтыя свае інтарэсы максімальна захаваць у Новай Беларусі. І таму мы кажам, тыя, хто гатовыя размаўляць пра сваю будучыню Новай Беларусі, давайте рабіць гэта зараз. Пасля шматлікай крытыкі наконт стратэгіі удзелу у рэферэндуме ад аб'яднаных штабоў ці аб'яднанай пазіцыі, як тут назваць, не змянілася ваша стаўленне? Ну, тым больш у вас, Франак, вы ж чалавек не новы ў палітыцы. Ведаеце, як это працуе, прайшлі праз усе стадыі удзелу, няўдзелу, байкоту, усяго, чаго толькі можна. Ну, я тут сам разумею, што байкот, ігнор, гэта пазіцыя можа быць самая маральная, таму што выбары то не адбываюцца, рэферэндум фальшывы, улада нелегітымная. Але сам практычна эфектыўная, калі мы хочам дабіцца выніку, калі мы хочам сарваць гэты рэферэндум, калі мы хочам змабілізаваць грамадства, менавіта псаванне бюлетэняў, зрыў праз псаванне бюлетэняў. Мы не заклікаем да удзелу ў рэферэндуме. Мы заклікаем выкарыстоўваць гэты рэферэндум, каб сказаць Лукашэнку не, яшчэ раз. І таму, калі браць з пункту гледжання эфектыўнасці, калі мы хочам дабіцца нашых мэтаў, то трэба выбіраць вось гэты шлях актыўнага байкоту, актыўнага зрыву, менавіта праз псаванне, праз рабленне бюлетэняў несапраўднымі. Ну, гэта мы так падвялі нібыта троху вынік 21 года, ўсё ж таки напярэдадні, напрыканцы гэтага года размова, не ведаю, ці атрымаецца у нас у бліжэйшым часам яшчэ так злавіць Франака і выцягнуць у эфір. Ўсё ж таки чалавек шмат мае працы. Франак, асноўныя, ну, можа быць, планы на 22 год, яны распрацоўваліся? Ну, апроч вось гэтай стратэгіі удзелу у рэферэндуме. Безумоўна, наступная ключавая дата это будзе рэферэндум, пад якім мы мабілізуем свае сілы. Пры гэтым мы мабілізуем міжнародную падтрымку, міжнародны ціск, наколькі магчыма. Гэта не толькі пытанне санкцыяў, гэта і пытанне падтрымкі для грамадзянскай супольнасці, для рэпрэсаваных, каб кожны беларус, які выходзіць на вуліцу, ведаў, што ён атрымае падтрымку. Лукашенко робіць усё, каб паказаць, што вы нікому не патрэбныя, калі трапіць у турму, ніхто за вас не паклапоціцца. Мы ж павінны паказаць, што не, гэтая падтрымка яна ёсць. Гэта адбудоўванне інфармацыйнай прасторы, тому што мы бачым, што ўтвораны пэўны вакуум закрыццём і медыяў, і арыштамі блогераў, і, безумоўна, вяртанне актыўнасці ўнутры краіны. Зараз гэта ўсё такім замарожаным стане, ідзе хваля тэрору, але гэтая хваля тэрору не можа быць вечная. Таму, як толькі з'явіцца лапік свабоды, трэба яго выкарыстоўваць і максімальна гэтую прастору пашыраць. Гэта пытанне наступных некалькіх месяцаў. Гэты год, я думаю, што пачнецца складана для Лукашэнкі. Ён будзе складаны для яго і фінансава, і эканамічна, і самае важнае палітычна. Тую вертыкаль улады, як мы ўжо гаварылі, якую ён адбудаваў, заштопаў плястарам, пазаклейваў ранкі, ён можа ўтрымліваць яшчэ там некалькі месяцаў без канфліктаў, але потым пачнуць вылазіць вонкі ўсе гэтыя шнары. І многія людзі, якія застаюцца па той бок сістэмы, ўсё яшчэ працуюць разам з Лукашэнкам, яны пачнуць думаць пра сваю будучыню. І вот наша задача ў 22 годзе будзе знайсці гэтых людзей, дапамагчы гэтым людзям, скантактавацца з імі і спрабаваць праводзіць вось гэтыя лініі падзелу. Паміж тымі, хто выбірае заставацца з Лукашэнкам і на ягоным тытаніку,
ці той, хто выбірае перасесці на вартавальную шлюпку і даць Титаніку патануць. Дзякуй вялікі. Ну, было б яшчэ шмат пра што пагаварыць з Франакам. Думаю, будуць для гэтага нагоды. Тым не менш, наш эфір завяршаецца. І ў нас у Франака шмат працы наперадзе. Дзякуй вялікі. Франак Вячорка, Зміцер Лукашук з каляднымі і навагоднімі віншаваннямі да вас. Дарэчы, калі ёсць пару словаў, можаце сказаць такое: навагодні зварот ад Франака Вячоркі да беларусаў. Дарагія беларусы, віншую вас з калядамі, з Новым годам. Апошні тыдзень мы з вами сачылі за выракамі і Мікалаю Статкевічу, Сергею Ціхановскаму, Ігару Лосіку, іншым палітвязням. Вы бачыце, што ім цяжка, але яны спадзяюцца на ўсіх нас, яны вераць у нас. Так вось, я хачу вам усім пажадаць у Новым годзе верыць у саміх сябе, не адчайвацца, не ўпадаць у фрустрацыю і апатыю, тому што гэта галоўны вораг нашай рэвалюцыі. Дзякуй вялікі, Франак. Ну вось нам тут падказваюць, што сёння Франак Вячорка у Фейгіна, у Марка Фейгіна. Праўда? Ну, значит, будзем глядзець. Ну і тут пытанне было, ці рыхтуецца да выбараў 25-го года. Ну, я думаю, што гэта заўчаснае пытанне, яго абмяркуем пазней. Дзякуй вялікі. Франак Вячорка, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас, беражыце сябе, ну і думайце сваёй галавой.